У цэлым сёлета ў рэгіёне адзначаецца рост аб'ёму вытворчасці малака. Вырасла і вытворчасць прадукту гатунку экстра. Разам з тым назіраецца істотны недахоп свініны і ялавічыны. Старшыня аблвыканкама падкрэслівае, кіраўніцтву на месцах неабходна надаць пільную увагу жывёлагадоўлі, а канкрэтна нарыхтоўцы кармоў. У Столінскім раёне прыкладам высокарэнтабельнай мяса-малочнай вытворчасці традыцыйна з'яўляецца СВК «Фядорскі». За 9 месяцаў гэтага года гаспадарка ўжо зарабіла 23 мільёны рублёў. Гэта на 11% больш у параўнанні з аналагічным перыядам мінулага года. Са станоўчым вопытам выкарыстання тэхналогій вытворчасці высокаякаснага малака удзельнікаў семінара пазнаёмілі на адной з малочна-таварных ферм. Па колькасці надоенага «Фядоры-2» сёлета лепшая сярод 55 малочна-таварных ферм Столінскага раёна. Тут атрымалі больш за 6 тысяч кілаграмаў ад каровы. Прыклад удалага аздараўлення гаспадаркі дэманструе комплекс юнішча акцыянернага таварыства «Церабяжоў Агра». Что дала нам санация? Долги, которые по банку ушли в агентство по 3% вместо 36%, и реструктуризацию долгов на 7 лет сделала. До указа президента 253 вымывалась вся оборотка. Появились оборотные средства, начало закупаться и минеральные удобрения, и добавки кормовые для увеличения производства того же животноводческой продукции. Вот, своевременно начали и сеять, и пахать, и убирать. Лепшыя яшчэ не ідэальныя, але калі ў паспяховых гаспадарках кармавыя, тэхналагічныя, кадравыя і фінансавыя пытанні вырашаюцца ў рабочым парадку, то ў шэрагу сельгаспрадпрыемстваў праблемы толькі збіраюцца. Конечно же, есть ряд проблемных хозяйств, на которые было сегодня обращено внимание для того, чтобы вот те нюансы, на которые указывалось, конечно же, принять меры по их устранению. Это все-таки проблемы в технологии производства, несоблюдение тех технологических регламентов, о которых сегодня велась речь. Роўна ў палове гаспадарак Ганцавіцкага і Ляхавіцкага раёна вытворчасць малака сёлета зніжана. 7 студзеня 2019 года уступіць у сілу указ прэзідэнта Беларусі за нумарам 399 аб фінансавым аздараўленні сельскагаспадарчых арганізацый. За зіму, адзначыў старшыня аблвыканкама, усе мерапрыемствы па рэарганізацыі праблемных гаспадарак павінны быць завершаны. Анатолій Ліс папярэдзіў службовых асоб аб персанальнай адказнасці за справу. Татьяна Будгусаим, Алиса Грыгарчук, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».